Але ж тое самае, абрад ён будзе. Побачыце, як Езуса спакушаў сатана, што ён евангельскія ўрокі не выкарыстоўваў. Раз, два. Нормально, ён ведае пісанне на памяць. Ведаю, надпіс дзяўчынка намалявала на спіне, вось тут, па лаціне, ад церніяў да зорак. Разам з хлопцам сваім. Хлопец праз 2 дні разбіўся на машыне, яна праз 2 тыдні разбілася на машыне і была паралізавана до сих пор. Ну, зразумела, яны не жылі касцёлам, не жылі сакраментамі, але пасвяцілі сябе вось такім вось словам. Сапраўды, через церні. Бедная эта дзяўчына церпіць аж до сённяшняга дня. Лепш не рабі татуіровак. Так, яшчэ пытанне. Скажыце, мы 4 нешта ўжо маем, так? Скажыце, што па плану? Так, цяпер хтосьці мне падказвае, што ў нас ёсць чалавек, які можа справаздачу зрабіць. Так, рукі вверх падымаем. Хто записываў? Марина записывала. Зробіш справаздачу за 5 хвілін? Зробіш. Добра. То все, тады заканчваем. Дивіться, пытанні ёсць, але читайце Католік Бай. Так само здаецца, там ксёндз Андрей Рылка нешта падобнае недавно пісаў про гэтыя талісманы, амулеты. Вось, так само почитайце. Вось, там ксёндз Александр Жнасек так само на падобныя тэмы пісаў, і ксёндз Чеслаў з Росіі, так што можаце на публіцыстычных старонках почитаць. Все, that's all. Што помолимся напрыканцы. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Всемогутны вечны Божа, імя Твайго Сына, адрыкаемся ад усіх талісманаў, амулетаў, ад усіх фетышаў, якія мы насілі альбо іншыя нам навязвалі. У імя Езуса на моцы Твоёй крыві. Адрыкаемся ад гэтага, абарані нас моцаю Твоёй крыві і праз дзеянне Твайго Святога Духа натхняй нас да праўдзівай духоўнасці. Праз Хрыста Пана нашага, у імя Отца і Сына і Духа Святога.
Раз. Молодь, згодна з планом, вже відстаємо на 8 хвилин. Будь ласка, проходьте ближе, сідайте, займайте місце. Хтось згубив Марія Бейджик. Итак, шановная молодь, відбулися круглі столи. І зараз до 5 годин у нас є справоздача з круглих столов. Для клериків, клерик Павел, після буде покутне набоженство. Коли ласка, подрихтуйте там у костелі на 5 годин покутне набоженство і вокруг костела розставте, щоб ксензи могли сповідати. Добре? Дякую. І ми удзельничали у 6 різних круглих столах. Тому зараз з кожної групи, з кожного круглого стола буде покликаний сюди на сцену, сюди до цього мікрофона, представник, удельник цього круглого стола. Пожадано, щоб це був хтось із молоді, а не ксьонз чи сестра законна. І літерально 5-7 хвилин, недовго, бо ми не поспіємо, розкаже які головні моменти, що відбувалося, про що говорили, до чого прийшли. Отец Олександр, я веду, ви спішитеся, то може з вашого круглого стола хтось скаже? Будь ласка, група отца Олександра, подойдите, будь ласка. Дороженькі мої, я розумію, що ви там апошні штрихи вже рисуєте, але, коли ласка, запрошую сюди, сюди до нас. Як кажуть, журналіст, який не може виступити, він кепський журналіст. О, глядите, поприветствуем журналистов костела католицкого. Помахайте усім. Вось, одразу питаються, чого так тихо вітаєте їх? Вельми добре, що так вітаєте, і вельми добре, що яны знайшліся усі. Постараюся вельми хутенько гэта ўсё так прадставіць. Справа ў тым, што пісаць навіны ў касцёле дастаткова складана, і гэта яны дасведчылі, калі я ім на першым пачатку, першай палове нашага майстар-класа даў тэорію. Тэорію, якую вучацца на працягу 5 гадоў, трэба было ўмесціць у 15 хвілін. Не ведаю, ці мне ўдалося гэту тэорію такім вкласці, влажыць у іх, але маю надзею, таму што наступную частку яны падзяліліся на 2 групы і павінны былі напісаць навіну аб тым, што тут робіцца. Навіну так, каб вось было цікава пачытаць гэта камусьці. І таму цяпер вось пераказваю мікрафон прадстаўнікам першай і другой групы, яны самі прачытаюць тое, што сатварылі. А вы тутака можете ацаніць, ці гэта годна, ці дастойна, каб гэта было на католік было і напісана, вось на нашым сайце, ці амен. Так, заголовок нашої групи. Так, подойдіть сюди. Да. Був такий. Бандити у вянці, бандити такі у коска, так? Бандити у вянці свідчать про Христа. Упершыню евангелізацыйная група з Польшчы 4Б, Божая банда былых бандытаў, дзеліцца гісторыяй свайго жыцця з беларускай моладдзю. Усе ўдзельнікі маюць асабістую гісторыю навяртання да Хрыста. Пётр, Гося і іншыя удзельнікі ездзяць у шпіталі, турмы, інтэрнаты і абвяшчаюць Евангелле. Бог кардынальна змяніў лёс кожнага з былых бандытаў і працягвае змяняць жыццё іншых людзей. Удзельнікі МСМ былі ўражаны моцаю Духа Святога, які праславіўся праз гэтых асоб. Дзякуй. І вянец заклікае да навяртання.
Канцэртам малітвай завяршыўся першы дзень сустрэчы моладзі ў Янцы, якая праходзіць з 24 па 26 ліпеня. Асноўнай думкай сустрэчы моладзі з'яўляецца навяртанне, якое было прадстаўлена праз тэатральныя выступленні, канцэрты гуртоў, прамовы удзельнікаў гуртоў аб навяртанні ў іх жыцці. Адным з яскравых момантаў канцэрта з'яўляецца тэатральная пастаноўка, якая была заснавана на рэальных падзеях з асабістага жыцця ўдзельнікаў. Ведаеце, адносні тэорыі, якую прадставіў, тут самі прадстаўнікі Католік Б сказалі над адным артыкулам 2 тыдні сядзець. Тое, што вы пачулі, было напісана 4 хвіліны назад. Бо дыспуту на гэтую тэму было яшчэ больш. 20 хвілін, так? 20 хвілін толькі сядзелі, назву прыдумывалі. Вось. То пытаюся у вас, ці тое, што пачулі, можа быць, ці не? Вось, маю надзею Католік Бай размясціць. Дзякую шчыра, хай вам Бог благословіць. Дзякуй вялікі. Наступная група «Цудоўна быць скаутам». Калі ласка, запрашаем вас на сцэну. Група, якою кіраваў отец Лех. Будете спяваць? Ці што? Ведаеце, я ўпершыню праводзіла круглы стол, але тут ёсць дзяўчына, якая ў ім удзельнічала. І зараз вельмі хочам, каб яна расказала пра свае ўражанні. Мы принимали удел у конференции про скаутинг. Скаутинг – это такая прыгода. У скаутингу есть своего рода разделение на узрастную категорию. 8-12 годов, то от 8 и более годов может любой удельник прийти и записаться до скаутов. Так само у скаутов есть своя форма. 8-12 годов скауты маюць галіны жоўтага колеру, 12-16 гадоў зялёнага колеру і 16 і болей то будзе з'яўляцца красным колерам. Скаутинг – гэта такая духоўная прыгода. На гэтай канферэнцыі мы пазналі, што гэта такое і як можна ўступіць у гэтую групу скаутаў. Таксама мы ігралі ў розныя гульні. Гэта вельмі цікава і весела. Я думаю, што ў скорым часе я змагу быць у гэтай групе скаутаў. Дзякую, апладысменты. Дзякую вялікі. Наступная група, ну каго? За Романа. Амулеты, забабоны, калі ласка, хто? Похвален Иисус Христос. У нашей группе мы абмяркоўвалі такую тему важную: амулеты и талисманы, якія нас не збавяць. И ксёндз Роман нам рассказаў аб тым, што вельмі часта людзі, моладзь асабліва, носяць розныя рэчы, на сабе розныя сімвалы, талісманы і нават не задумваюцца аб іх сэнсе. Напрыклад, такімі сімваламі з'яўляюцца анг, перавернуты крыж, які з'яўляецца на самай справе сімвалам егіпецкага бога Ра, бога сонца. І часта нават хрысціяне, католікі, ну проста з-за таго, што гэта модна, або з-за таго, што гэта усе робяць іхнія аднагодкі, таксама носяць такія сімвалы. Таксама сюды адносяцца розныя ніткі чырвоныя, якія апранаюць для таго, каб не зглазілі, не выраклі чалавека. Усё гэта на самай справе адкрывае чалавека на ўплыў зла. Зло само па сабе не заключаецца ў гэтых сімвалах, у гэтых талісманах, тому што яно нематэрыяльнае, але яно можа ўздзейнічаць на чалавека, які насіў гэтыя сімвалы, які насіў тыя ж сімвалы егіпецкіх багоў або іншых багоў. Вось, таму трэба, канешне, быць асабліва уважлівым з гэтым.
І таксама паўставалі пытанні сярод удзельнікаў гэтай групы, ці можна ўвогуле наносіць татуіроўкі і рабіць пірсінг. Адназначна нельга, таму што гэта адбываецца працэс ініцыяцыі, пасвячэння сябе злым духам. І гэта самая крайняя ступень можа прывесці да таго, што чалавек проста з'яўляецца апантаным і патрэбна вялікая дапамога экзарцыста. Ну, але калі сам чалавек хоча навярнуцца, ён можа проста асабіста сам адрачыся ад сатаны ў імя Езуса, а таксама звярнуцца да святара, спачатку да святара, потым, калі не дапаможа, то да экзарцыста і навярнуцца да Бога. Ну і бліжэйшая інфармацыя, канешне, таксама можа быць на сайце Catholic Buy па гэтай тэме. Дзякую. Дякую вялікі. Наступны круглы стол, адказаны быў отец Александр Журнасек. Я не умею прабачыць, што мне зрабіць? Калі ласка. Пахвалены Ісус Христос. Для самага пачатку я хочу расказаць, чаму я і мае сябры пайшлі менавіта на гэтую тэму. Гадзіну назад расказвалі гэтай Божай банды. Пётр расказваў у самым канцы пра тое, што ён змог прабачыць мужчыне і палюбіць яго, які забіў яго маці. Менавіта з-за гэтых слоў я зразумела, што зараз я бы не прабачыла. І разумею, што маё сэрца настолькі яшчэ сжатае, і я не настолькі не магу давяраць Богу, каб прабачыць і любіць таго чалавека, які у яго сітуацыі забіў яго маці. Назва нашага круглага стола гэта «Я не умею прабачаць, што мне зрабіць». У самым пачатку отец Александр прачытаў кавалак Евангелия ад Матвея, глава 6, 9-15. «Молитесь же так, Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царствие, сила и слава во веки. Аминь. Ибо если вы будете прощать людям согрешения их, то простит и вам Отец ваш Небесный. А если не будете прощать людям согрешения их, то Отец ваш не простит вам согрешений ваших». Насамрэч, у самым пачатку я нават не разумела ўсю важнасць гэтай праблемы, усю важнасць умення прабачыць, і часам людзі не усведамляюць усю важнасць гэтага прабачэння. Вось, тэма гэта падзяляецца на дзве часткі. Першая, гэта калі чалавек не хоча і не можа прабачыць. Ён проста не мае жадання, і гэта ёсць насамрэч вельмі страшна, вельмі складана, бо ён нават не можа прыступіць да шчырай споведзі, да споведзі, бо яго няма прабачэння, і гэта насамрэч вельмі цяжка. Нам расказваў яшчэ гісторыі свайго жыцця. Мне здаецца, што для усведамлення таго усёй важнасці гэтай прабачэння трэба разумець, што Бог ёсць любоў, і не прабачаючы мы не зможам любіць. Вось, таксама яшчэ гэта тэма дзеліцца на з больш сучаснай, найчасцейшую праблему. Гэта калі ты хочаш, але не атрымліваецца. Гэта можа быць за граху смяротным, гэта можа быць грахом смяротным, або гэта можа быць ранай сэрцы. І нам отец расказваў, што на яго думку любіць гэта рабіць дабро для іншага, не думаючы пра сябе. І што няма большай любові, чым аддаць жыццё сваё за сяброў сваіх, як кажа нам Господ праз Біблію. Трэба нам,
трэба нам навучыцца любіць і нягледзячы на ўсё зло, якое мы можам благаслаўляць гэтага чалавека, бо мы хрысціяне, большасць з нас каталікі, і мы павінны быць святымі, бо я святы, як кажа нам Бог праз Біблію. І людзі, якія не могуць адпусціць, не могуць прабачыць, яны не могуць цалкам прыняць усю міласэрнасць Бога, бо яшчэ ёсць такая фрэска 12 стагоддзя, дзе Езус на крыжы, і там намаляваныя рукі, зрэзаныя па локаць, але твар Езуса завязаны, бо Езу не хоча бачыць, хто яго б'е. Таксама і мы павінны, я думаю, што мы павінны ставіць сябе як Езус і ведаць, што з каго мы павінны браць прыклад у нашай паўсядзённасці. Таксама неўменне прабачаць – гэта адзін з самых вялікіх грахоў, бо ён раніць усю нашу існасць, ён раніць нашу душу, нашы эмоцыі, і ён можа раніць наша цела. І нам расказвалі, як трэба прабачаць, трэба працаваць на гэта. Можа, гэта трэба малітву, трэба прасіць Духа Святога, каб ён нам паказаў, калі мы не бачым, каго нам трэба прабачыць. Калі людзі ішлі на канферэнцыі, магчыма, у нашых думках быў хтосьці той чалавек, нейкі момант нашага жыцця, які мы не можам адпусціць. Трэба стаяць у барацьбе. Трэба насамрэч усім сваім сэрцам хацець палюбіць, прабачыць і паблагаславіць гэта. Хвала Пану. Дзякуй вялікі. Наступны круглы стол быў адказны отец Михаил Свячковскі і група сясцёр, але прадстаўнік гэтага круглага стола, калі ласка, запрашаем. Хвала Христу. Наш круглы стол называўся «Як Бог кліча сёння». Там шмат чаго было цікавага, але так некалькі слоў, літаральна. Па-першае, што мяне зацікавіла, гэта тое, як гэтыя кансакраваныя асобы, з якімі мы малі магчымасць празмаўляць, расказалі, як яны адчулі сваё пакліканне. І ўсе сказалі адно і тое самае – малітва. Яны ўсе папросту шукалі Бога ў малітве, на адарацыі, шукалі Бога. І так для сябе я зразумела, што магчыма не толькі ў кантэксце кансакрацыі, кансакраванага жыцця трэба шукаць сваё пакліканне ў малітве, але ў кожнай нашай справе толькі праз малітву мы адчуем, куды мы павінны ісці, якім шляхам. І другая такая рэч, яшчэ мы размаўлялі пра якія ордэны ёсць на Беларусі. Отец Михаил сказаў, што 1051 супольнасць у нас ёсць на Беларусі, на маленечкай Беларусі 51 супольнасць. І кожная прысутная кансакраваная асоба такая маленечкую рэкламу ордэну рабіла свайму. Хацела вам пералічыць спачатку, а потым падумала, мяне больш уразіла не то, што яны казалі, а то, як яны казалі. Так, гэта вельмі цікава. Яны папросту зіхацяць шчасцем. На іх паглядзіш, яны усміхаюцца, яны нешта жывуць. Гэта сапраўды цікава. І вось менавіта найлепшая рэклама гэтага ордэну – гэта самыя гэтыя святары і манахіні, манахіні. Хто больш зіхаціць, хто больш вам падабаецца, тады, можа, і трэба трапіць. І яшчэ так на канцы отец Михаил прасіў сказаць, што калі хто хоча размаўляць пра якую-небудзь супольнасць, то можна падайсці ў час майстэрні, час сустрэчы да усіх, каго пажадаем. І так яшчэ мне спадабалася адна яго фраза, цытата. Калі вы вырашыце ісці шляхам кансакраванага жыцця, памятайце, што Бог верны, любоў ягоная верная заўсёды,
і гэта будзе шикарная прыгода. Дзякуй вялікі. Вялікі дзякуй. Ну і апошні круглы стол по часе «Добрый дзень». Сексуальность у Библии. Такая была тема, калі ласка. Здоровое сексуальное выхаванне ў сям'і гэта было папярэдняе, але гаспадар Владислав Валахович попросил подкорректировать. Тема была такая, что сексуальность у Библии. Зараз послухаем. Похваленный Иисус Христос. Довольно за очень короткое время мы так масштабно рассмотрели этот вопрос, как и в Библии, так и в семье, ну, на мое мнение. Сначала, что спустя долгое время в браке муж и жена становятся между собой очень сильно похожи. По поведению, то есть как-то, по болезням. Что, как нам сказал Владислав, что раньше он никогда не болел кашлем, у него было довольно сильное горло, но спустя 5-6 лет в браке он понял, что он начал кашлять, потому что у его жены периодически такое было. То есть, следовательно, можно заметить, что брак – это что-то целое, не только кто-то отдельно, мужчина или женщина, а это вместе. То же самое, как слышим, слово «пол». Это то есть как женский пол, как и мужской, то есть половина, пол чего-то, а вместе они делают что-то целое. Дальше мы услышали такое, как сексуальность Библии. Довольно интересно, никогда не обращал внимания, что создал Бог человека и Адама и Еву. И сразу же сказал: плодитесь и размножайтесь. То есть буквально в самом начале Библии мы это слышим. Вот начинайте, плодитесь, то есть вау, вот Адам уже увидел, что вот у него есть жена, не знаю, они были женаты или нет, то есть у них уже были отношения. Но потом, когда они вкусили запретный плод, они уже начали стесняться. То есть, что это такое? Почему вот мы раньше были, вообще не стеснялись никого, а потом начали вдруг прятаться Бога? Почему это так? После чего мы рассмотрели однополые браки. Это довольно страшная тема для меня, но... Потому что на самом деле я боюсь, что будет, когда у меня будет ребенок, и будет идти, допустим, парень за ручку или девушка с девушкой, он меня спросит: папа, а почему это так? Вы с мамой ходите за ручку, а они двое ходят за ручку, как бы мальчик и мальчик. То есть я не знаю, что он будет сказать. Но на самом деле это очень плохо. Сейчас вот в зарубежных странах есть такое понятие, как: а вдруг ты мальчик, подумай, тебе 4 года, слышишь, может ты это. Кто тебе больше нравится, девочки или мальчики? Только опа, мама с папой, наверное, вместе живут. А ты все-таки подумай, может тебе мальчики больше нравятся? То есть, я бы сказал, такое как бы животное воспитание. То есть, сразу же так начинает тебе прививать то, чего не должно быть. То есть, как мое мнение, Бог создал конструктор. Это как мужчина и женщина. То есть, у них в итоге получается что-то целое. Добавлю чуть от себя, как мне сказала одна сестра, мне так стало интересно: а почему вы не замужем? Она мне сказала: а я замужем. Я такой: опа, не понял, это как? А я на Иисусе женилась. И, то есть, не думайте, что там сестры там тоже какие-то там отделенные, но они на самом деле тоже любят Бога и ищут свое какое-то, скажем так, душевное спокойствие в этом. Дальше мы задели такой вопрос, как контрацепция. Это на самом деле очень плохо, потому что каждый сейчас здесь живет и каждый хочет жить. Вот представьте, если бы ваши родители были бы в грехе и подумали: блин, как это так, я забеременела, что же мне делать? А ну-ка пойду аборт делать. Тогда бы кого-то из вас здесь не было, ни меня, ни еще кого-то. На самом деле тяжело это все слышать. Но на самом деле это очень распространенно. Как сказал Владислав, что он был и видел, что девочка 14 лет, то есть там, как говорится, еще маленькая совсем, она пришла в больницу делать аборт. То есть, вау, это как вообще? Где мозг там? Дальше есть такая классная штука, как целомудрие. На самом деле это очень классно, потому что когда мужчина и женщина хранят какую-то чистоту до брака, и в итоге, как говорится, они сливаются вместе, и у них получается что-то новое, как ребенок, то на самом деле это круто. Но, как сказал Владислав, это очень тяжело сейчас, потому что в наше время, как он сказал, за 6-7 лет всего
ну, если я правильно услышал, 3 или 4 пары пришли чистые, ну, скажу, девственниками пришли к алтарю. Блин, все католики, все ходят в костел, но все равно как-то все мы в грехе. Ну, как-то этим мы закончили. Спасибо всем большое, надеюсь, я хоть что-то вам сказал. Дякую вялікі усім, хто праводзіў гэтыя круглыя сталы, хто быў адказны. Мне здаецца, это вельмі важная справа. Кожны круглы стол, кожны майстер-клас – это, як можна сказаць, такая грань чагосьці аднаго цэлага. Ну, а мы все збіраемся вакол Бога, правда? Это Божыя справы. Таму усім дзякую, хто іх падрыхтаваў, правёл, хто удзельнічаў у іх, хто дзяліўся з намі. Зараз справаздачу рабіў. Я думаю, што з Божай дапамогай гэта кожнаму з нас прынесе добрую карысць. Арганізацыйныя пытанні, аб'явы. Зараз троху будзе перапынак. І ў 5 гадзін збіраемся тут, 4Б. Божая банда былых бандзітаў зноў троху падзеліцца сваімі досведамі для нас. Адносна яшчэ гэтага гаспадар Владислав Валахович прывёз такія плакаты, такую выставу зрабіў у абарону жыцця. Можна, я гляджу, некаторыя цікавяцца, можна падыходзіць цікавіцца. І у 6 гадзін адбудзецца пакутнае набажэнства. Гэта не значыць, што ўсе абавязаны там быць і спавядацца пасля яго, але хто бы жадаў, хто адчувае такую патрэбу ў сэрцы, то отец Андрей Квяцінскі правядзе ў касцёле ўнутры такую падрыхтоўку, такі, можна сказаць, рахунак сумлення невялічкі. І пасля вакол касцёла будуць сядзець святары. Іх можна было пазнаць па такіх фіялетавых стужках, і называецца стула літургічна. Гэта значыць, святар хоча кагосьці паспавядаць, хто жадае. То можна падыходзіць, калі чарга ёсць, то стаць у чаргу і паспавядацца, бо будзе імша ў 19:30. Яе ўзначаліць другі дапаможны біскуп Юры Касабуцкі. Але увага, святая імша адбудзецца ў касцёле. Планавалася на вялікай сцэне, адбудзецца ў касцёле, як учора. Чаму? Бо тут трэба ім падрыхтавацца, настроіцца на канцэрт вячэрні, таму яны не паспеюць, калі адбудзецца імша. То ў касцёле імша, ну а пасля ўжо там вячэра і так далей, як запланавана. Можа яшчэ, эксцэлэнцыя, нічого. То добра, зараз адпачываем 25 хвілін. І ў 5 гадзін не спазняемся сюды, вяртаемся. Cimy klarnet i flet. Ania, Zoja, Basia. Wywyższajmy Go, to nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddajcie Mu, znieśmy ręce i serca. Wywyższajmy Go, to nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddajcie Mu, znieśmy ręce i serca. Wywyższajmy Go, to nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddajcie Mu, znieśmy ręce i serca. Wywyższajmy Go.
wywyższajmy Go. To nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddać Mu. Wznieśmy ręce i serca, wywyższajmy Go. To nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddać Mu. Wznieśmy ręce i serca, wywyższajmy Go. To nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddać Mu. Wznieśmy ręce i serca, wywyższajmy Go. To nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddać Mu. Wznieśmy ręce i serca, wywyższajmy Go. To nasz Bóg, to nasz Pan, chwałę oddać Mu. Wznieśmy ręce i serca, wywyższajmy Go. Chwała Jezusowi Chrystusowi! Jesteście gotowi, aby oddać chwałę Panu Bogu? Dzisiaj nie składamy już owieczek, ani baranów, ani cielców Panu Bogu. Nie musimy palić naszego trzody i bydła, ale mamy złożyć ofiarę naszych warg. Tak? Oddajmy chwałę Panu Bogu. Następna piosenka. Jak wielki jest Bóg. Wiecie co, w Słowie Bożym jest taka obietnica. W Starym Testamencie, jak Mojżesz miał zbudować namiot spotkania, Pan Bóg powiedział... Możesz tłumaczyć? В Старом Завете есть такой, в Ветхом Завете есть такой фрагмент. Pan Bóg powiedział, że zbuduj mi miejsce, przybytek, żebym mógł przebywać między swoim ludem. построй мне такое место, где я мог бы пребывать со своим народом. Господь говорит так. Panu Bogu zawsze bardzo zależało, żeby być pomiędzy ludźmi. Господу всегда было очень важно, чтобы пребывать между нами, чтобы быть среди нас. Pan Bóg stworzył raj, w nim człowieka i sam się przechadzał, był blisko człowieka. Для этого Бог сотворил рай, чтобы быть там близко с человеком. Tylko człowiek odrzucił Pana Boga i musiał wyjść z tego miejsca. Только человек отринул Бога и захотел выйти из этого места. Przez grzech. Потому что согрешил. Ale Bóg cały czas tęsknił. Всегда за ним скучал. Tak. Pomyślcie, apostoł Jan nazywa Boga, że Bóg jest miłością. Вспомните, апостол Иоанн говорит, Господь есть милость, есть любовь. A co jest, jak kogoś kochasz, to co chcesz, czego chcesz? А если ты кого-то любишь, то что? Что ты хочешь? Что? Być blisko. Быть Bóg близко, правильно. chce być blisko was. Господь хочет быть близко вас, каждого из вас. A takim miejscem spotkania między innymi jest wychwalanie Go. А таким местом встречи является хвала, которую мы отдаем Богу. Tylko śpiewajmy Mu pieśni, a Pan Bóg obiecał Mojżeszowi, Так что поем, будем петь песни Ему, а Господь обещал Моисею, że na każdym miejscu, gdzie będziecie wzywać mojego imienia, tam ja będę pośród was. в каждом месте, где вы будете взывать ко мне, там я буду среди вас. To samo potwierdził Pan Jezus. Gdzie 2 czy 3 spotyka się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. То же самое сказал Иисус. Там, где 2 или 3 встречаются в имени Моем, во имя Мое, там я буду среди них. Także otwórz swoje serce na spotkanie z Bogiem dzisiaj. Так что откройте свои сердца на встречу с Богом.
радости поет. Он свет одел себя, и в страхе меркнет тьма от голоса Его, от голоса Его. Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, пусть видят все наш Бог так велик, наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, пусть видят все наш Бог так велик. Он стоит в веках, все дни в Его руках, начало и конец, начало и конец. Господь наш триедин, Дух, Отец и Сын, ягненок Он и лев, ягненок Он и лев. Наш Бог так велик, пой со мной, наш Бог так велик, пусть видят все наш Бог так велик, наш Бог так велик, наш Бог так велик, так велик.
koleżanka mojej córki. A skąd jesteś, Ola? Я из Бреста, так что очень близко. А в Польше я учусь на джазовом вокале и славлю моего Бога в свободное время. Так что... Teraz zaśpiewamy piosenkę, jak już wczoraj mówiłem, którą wykonywaliśmy na festiwalu w Opolu. I po tej piosence zabroniono nam występować w telewizji i w radiu. Także niektóre piosenki są bardzo niebezpieczne. Posłuchajcie słów tej piosenki. Pan Jezus mówi w objawieniu, czy w Apokalipsie świętego Jana: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, do tego wejdę i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Bóg chce być blisko ciebie.
Я дарю тебе нашим словом, танцем, музыкой, всем сердцем. Хвалим тебя, славим тебя, Иисус. Хвалим тебе, о Боже наш, Ты в моем сердце есть, понимаешь, деньги тебя за каждый день, деньги тебя. Słuchajcie, jak było? Wspaniała orkiestra. Siostra Zoja. Znasz dziewczyny? Możesz nazwać? Przedstawić. Юля, Аня, Даша, Паша. Кто еще остался у нас? Франек. Эльжбета. Аня же была. Вика, а где Вика вообще пропала? Не поняла. Вики нету. Ну, была Даша за двоих. Teraz będzie następny utwór, w którym bardzo ważna jest dla nas wasza pomoc. To jest taki wspólny mianownik wielbienia w tej piosence. Brawo, brawo jeszcze Сейчас raz. очень важна ваша роль в этой песне, потому что это этот момент, когда мы должны сотрудничать сейчас в хвале. Так что вы очень важны для нас. Tak. To będzie bardzo ważny krok, a wygląda on tak. Trochę szybciej. Pam, pa, ta, ta, ty, ty, ta, ty, ka, ta. Okej. Mamy już to. Piotrze, czy masz docelowe tempo? Piotrek pokazuje, że trochę spokojniej. Pa, pa. Okej. Teraz zaśpiewamy piosenkę o tym, że miłość ma taką moc, że nic złego nam się nie stanie i nie musimy się lękać niczego, co jest na tym świecie. Także koniecznie z mocą zaśpiewajmy. Uwaga! Raz, dwa, trzy.
Раз. Молодь об'ява для майстерні, для удзельників музичної майстерні. Сестра Зоя просила прийти куди? В костел на репетицію у 19:00. Всі удзельники майстерні, коли ласка, прийдіть на репетицію. Ну, а зараз протягується друга конференція, друга частка, коли ласка. Słuchajcie, halo. Chciałbym, żebyśmy już rozpoczęli, bo szkoda czasu. Więc rozpoczniemy. Вже розпочинаємо. Ja na początek się pomodlę. На початок помолимося. Pochylmy wszyscy nasze głowy. Panie nasz, Boże Ojcze Wszechmogący, dziękujemy Ci, że mogliśmy się tu zebrać, aby oddać Tobie cześć i chwałę, aby Cię uwielbić, Panie, przez Twoje słowo, przez te świadectwa i dlatego, że Pan Jezus przyszedł na tą ziemię, aby zbawić każdego człowieka. Dziękujemy Ci za ten czas, który jest przed nami. Tak proszę Cię, Panie, aby te świadectwa były mocą i chwałą Twojego świętego imienia. W imieniu Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Usiądźmy. З першого листу до Тимофея. Дык прашу найперш, каб узносілі просьбы, молитвы, умольванні і падзякі за ўсіх людзей, за цароў і за ўсіх тых, што знаходзяцца пры ўладзе, каб маглі мы весці жыццё ціхае і спакойнае, з усёю пабожнасцю і прыстойнасцю. Гэта добра і міла збаўцу нашаму Богу, які хоча збавіць усіх людзей і давесці іх да пазнання праўды. Бо адзін Бог і адзін пасярэднік між Богам і людзьмі, чалавек Христос Ісус, які самога сябе выдаў дзеля адкуплення за ўсіх, як сведчанне u swój czas. Pan Jezus chce, abyśmy się modlili o wszystkich ludzi, o władzę w tym kraju, abyśmy błogosławili prezydenta, abyśmy się modlili, abyśmy ciche i spokojne życie wiedli, ale też Bóg chce, aby wszyscy ludzie doszli do poznania prawdy i żeby byli zbawieni. Pan Jezus просить, каб мы молились за цароў, молились за свою уладу, а так само kab my все byli zbawleni. Moi kochani, na początek chciałem pokazać wam krótki materiał z mojego życia. Ten filmik przedstawia moją osobę. Wiecie, jest bardzo, bardzo trudno mówić ludziom prawdę. Mówimy prawdę, ale ludzie nie chcą słuchać. Mają swoje koncepcje. Зараз я вам покажу фільм, кароткі фільм, які прадстаўляе маё жыццё. І гэты фільм, ён гаворыць праўду. Праўду, якую гаварыць вельмі цяжка, таму што людзей, кожны мае нейкое сваё сведчанне, сваю канцэпцыю, розныя. Ale wierzę, że wy lubicie prawdę. Kto lubi prawdę, ręka do góry. Jest ktoś, kto nie lubi? Wszyscy trzymają. O, nawet biskup rękę podniósł. Słuchajcie, zobaczmy ten filmik. Most się zwalił! Zatrzymajcie się, bo zginiecie! Zatrzymajcie, bo zaginiecie. Zobacz, ktoś macha. Może potrzebuje pomocy. Ktoś chce krzyczeć, może potrzebna dopomoga. Znam go. To ten nawiedzony. Już z nim rozmawiałem. Na pewno chce nam powiedzieć,
że jesteśmy na złej drodze, która wiedzie na zatracenie, że jak się nie zatrzymamy i nie zawrócimy, to stanie się coś strasznego. Oj, Szeroka droga wiedzie na zatracenie. A te tam chrześcijańskie bzdury, ciągle o tym gada. Zatrzymajcie się, bo zginiecie! A nie mówiłem? Ciągle o tym gada. Zatrzymajcie się, bo zginiecie! Stój! Stój! O nie! Zatrzymaj się! Za tym zakrętem jest zwalony most! A co to? Jednoosobowa parada? Co zatrzymaj się? Co zatrzymaj się? Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. O tak, ja jestem wolnym człowiekiem, nikt nie będzie mówił mi, co mam robić. Słyszysz to? Ja jestem Słyszysz wolnym ten człowiekiem, beat? nikt nie będzie mówił mi, co mam Słyszysz to? robić. O tak, ja jestem wolnym człowiekiem, nikt nie będzie mówił mi, co mam robić. Most jest rozwalony! Za zakrętem! Kto się tam tak denerwuje? Stój! Stój! Zatrzymaj się! Jakie niebezpieczeństwo, jest muza, jest blacik. Jest okej. Nie spinaj, człowieku. Love and peace. Love and peace. Oh, man. Dlaczego oni mnie nie słuchają? Stój! Stój! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Ciekawy gość. To jeden z tych chrześcijan. Kiedyś był bandytą, a teraz chodzi i ludzi nawraca. Zatrzymaj się, zobaczymy, czego tak krzyczy. Dobrze, że się zatrzymaliście. Ta droga prowadzi do śmierci. W takim miejscu wygłaszasz te twoje prawdy? Wiem, że ten twój Jezus mówi, zawróćcie ze złej drogi. Ale te słowa bardzo pasują do tej waszej sytuacji. Teraz chodźcie ze mną tam dalej. Coś wam pokażę. Człowieku, faktycznie. Gdybyśmy się nie zatrzymali, to byśmy się rozwalili. Uratowałeś nam życie. No, nieźle. Słowa tego twojego Jezusa spasowały do naszej sytuacji. O tak. Słowa Jezusa bardzo pasują do waszej sytuacji. To jest... Zobaczcie, to jest obraz akurat o mnie, który pokazuje człowieka, który był kiedyś bandytą, był strasznym człowiekiem, przesiedział ponad 20 lat w więzieniu, słuchajcie, robił straszne rzeczy. Nikt nie mógł zmienić jego życia i Pan Jezus je zmienił. I zobaczcie, i mówię ludziom, Паглядзіце, гэта якраз такі быў вобраз мяне, чалавека, які прасядзеў у турме больш за 20 гадоў, і ніхто не мог яго змяніць. I mówię ludziom, aby nie szli tą szeroką drogą, aby zawrócili z tej szerokiej drogi, aby się zatrzymali. Ale ludzie nie chcą słuchać, słuchajcie. Я кажу, каб людзі скруцілі з гэтай, звярнулі з гэтай шырокай дарогі, але людзі слухаць не хочуць. Kiedy ja widzę
te rzeczy, słuchajcie, moje serce płacze, krzyczę coraz głośniej. Nie zgadzam się na to, aby alkohol, narkotyki, samobójstwa przychodziły do życia młodych ludzi. Калі я гэта ўсё бачу, то маё сэрца не згаджаецца з гэтым. Я крычу, але мяне ніхто не чуе. Я не згаджаюся, каб зло, наркотыкі, алкаголь псавалі жыццё маладых людзей. Ale na początek posłuchajmy Łukasza. Паслухаем Лукаша. Chcę zagrać dla was utwór, który napisał człowiek, który z całego serca wołał do Boga i wiele lat siedział w więzieniu, teraz jest na wolności, ja go osobiście nie znam. Я зараз хочу вам виконати твор, який написав чоловік, вельми шмат гадоў правёў у турме. Ale dostałem słowa przez ręce mojego tatę. І я його сам не ведаю, але словы гэтага тэксту атрымаў з рук таты, Prosił mnie, abym ułożył muzykę do jego słów. які папрасіў, каб напісаў музыку да гэтага тэксту. Gdzie jesteś, Boże mój? W skrytości serca szukam Twoich dróg. O, usłysz głos wołania duszy mej. Odpowiedz mi miłością wielką swą. Bo kiedy idę w życiu, sam jest mi źle. Tylko Ty, znając mnie, o tym wiesz. Napełnij dziś od nowa, Boże, głębią swą, bym z radością innym ludziom dawał ją. Gdy jesteś przy mnie, Boże mój, to czuję się tak lekko, niby ptak. Chcę odtąd dawać ludziom miłość Twą, po to, by brata kochał zawsze każdy brat. Bo kiedy idę w życiu, sam jest mi źle. Tylko Ty, znając mnie, o tym wiesz. Napełnij dziś od nowa, Boże, głębią swą, bym z radością innym ludziom dawał ją. A jeśli nawet komuś zadam ból, który tak również rani serce Twe, to nie odrzucaj nigdy, Boże mój, lecz znowu weź tak jak ojciec w ramiona swe. Bo kiedy idę w życiu, sam jest mi źle. Tylko Ty, znając mnie, o tym wiesz. Napełnij dziś od nowa, Boże, głębią swą, bym z radością innym ludziom dawał. Bo kiedy idę w życiu, sam jest mi źle. Tylko Ty, znając mnie, o tym wiesz. Napełnij dziś od nowa, Boże, głębią swą, bym z radością innym ludziom dawał ją. Bym z radością innym ludziom dawał ją. Halleluja! Słuchajcie, czy rodzina w życiu człowieka jest ważna? Ці сям'я ў жыцці чалавека гэта важна. Ważna. Słuchajcie, i w moim życiu też rodzina była bardzo ważna. Miałem mamę i tatę. У маім жыцці сям'я таксама была вельмі важная. Я меў тату і маму. Wspaniali rodzice. Mój ojciec był dla mnie autorytetem. Цудоўныя бацькі, і тата быў для мяне аўтарытэтам.
Nauczył mnie wielu wspaniałych rzeczy. Навчив мене шматліким цудовним речам. Nauczył mnie pływać, jeździć na łyżwach, na rowerze. Навчив мене плавати, їздити на коньках, на ровери кататися. Kochał bardzo naszą mamę, swoją żonę i kochał nas. Вельми любив свою жонку, нашу маму, а так само і нас любив. Razem spędzaliśmy czas, І разом ми бавили час. ale wieczorem, kiedy położyli dzieci spać, przychodził, opowiadał nam ciekawe historie. А вечором, коли клали нас спать, то приходив і оповідав вельми цікаві історії. Mój tata pracował jako kelner, Ён працював офіціантом, więc przynosił do domu alkohol. I kiedy wieczorem położyli dzieci, siadał z mamą i po kieliszeczku sobie popijali. і після праці ён приносив алкоголь, і коли ми клалися спати, то по маленькій чарочці сідав увечері і випивав з мамою. Moja mama wiele razy mówiła: Jasiu, wypij sam, ja nie, dziękuję. Zosiu, umocz tylko usta. Моя мама часто казала: Ясю, покинь, я не буду. А ён казав: ні, Зосю, я ще. I jeżeli ktoś by wtedy powiedział moim rodzicom, że przez to stanie się tragedia, to by nie uwierzyli. І коли б хтось сказав тоді, що з гэтага буде трагедія, то яны б тоді не повірили. Ale którejś nocy słyszymy wrzask, pisk. Але одну ніч ми почули жудасний візк, крик. Wstajemy, idziemy do pokoju rodziców i kogo zastajemy? Ojca, który trzyma w ręku popielniczkę. І ми заходимо у покой, і кого бачимо? Айця, тату, який тримає у руках пепельницю. I celuje prosto w mamę. І хоче накеровує руку у маму. Kiedy rzucił, mama zdążyła się uchylić, popielniczka uderzyła w maszynę do szycia, szkło się odbiło i rozcięło mi górną wargę. Коли ён кинув, то маці паспела ухилиться, а пепел трапила у швейную машинку і розбила окно. I pierwszy raz w życiu zobaczyłem innego ojca. Nie tego, który mówił o miłości, który był dla mnie autorytetem. І тоді я перший раз убачив в житті чоловіка, свого тату, не того, який казав про любов, не того, хто був для мене авторитетом. Ale jakbym zobaczył jakiegoś demona, Нібито це був демон, który wrzeszczy, krzyczy, який віжить, кричить, krew się leje strumieniami, a on w ogóle nie reaguje. і навіть усе лімонтує і знищає. Miałem wtedy 7 lat. Тоді було тільки 7 років. To było w listopadzie. А в листопаді це було. I nie mogłem zrozumieć, dlaczego mój tata tak krzyczy. І я тоді не мог зрозуміти, чому він так кричить. Ja myślałem, że to jest moja wina. Я подумав, що я винуватий. Bo 2 miesiące wcześniej Бо за 2 місяці до цього w moim domu było wszystko cudownie. у нас було все чудовно. Ja pamiętam, jak mama szła ze mną do szkoły, prowadziła mnie jako dziecko. І я пам'ятаю, як мама йшла у школу і вела мене туди, як дитя. A tu w jednej sekundzie tak wszystko się zmieniło. А тут за 1 секунду настільки все змінилося. Od tego dnia miłość w naszym domu zaczęła iść ku dołowi, pojawiły się kłótnie i awantury. І з того дня милость почала сходити з нашого дому. З'явилися спречки, бойки, сварки. Kiedy tata wracał pijany do domu, wchodził wiele razy z drzwiami, bił mamę, bił nas. І коли тато вертався додому, то був п'яний, і він бив маму, бив нас. Wiele razy klękał na kolana i mówi: Zosiu, wybacz, dzieci, przepraszam, nie wiem co się stało, ale za 2 dni robił to samo. Тоді він много разів становився на колені і просив пробачення у маті Зосі і у дітей, казав пробач, але праз 2 дні повторалося те ж саме. Mój tata co niedzielę chodził do kościoła. Між тим, він що неділю ходив у костьол, Ale wracał pijany do domu później але пізніше вертався п'яний додому. i bił mamę, bił nas. І знову бив маму і нас.
Wiele razy krzyczałem, Boże, gdzie Ty jesteś? Тады я шмат разоў крычаў: Божа, дзе ты? Czemu pozwalasz, żeby mój tata takie rzeczy robił? І чаму ты дазваляеш, каб тата рабіў такія рэчы? Ratuj mojego tatę, ratuj moją mamę. Ратуй майго тату і маю маму. Ale Boga nie było. Але Бога не было. Kiedy ojciec nas zostawił, zostaliśmy tylko z mamą. Калі тата нас пакінуў, то мы засталіся толькі з мамаю. Nasza mama już była alkoholiczką. І яна ўжо была алкагалічкаю. W naszym domu pojawiło się pełno wujków, У нашым доме з'явілася шмат мужчын, którzy układali sobie życie z naszą mamą, ale jak sobie popili, bili mamę i bili nas. якія жылі з нашай мамаю, але калі пілі, то білі і маму, і білі і нас. Nie było pieniędzy na jedzenie, na ubranie dla dzieci, Не было грошай ані на ежу, ані на адзежу для дзяцей, ale były pieniądze na wódę. але грошы на водку былі. Kiedy chodziliśmy do szkoły w podartych spodniach, butach, bez jedzenia, to dzieci w szkole z nas się śmiały. Калі мы прыходзілі ў школу без абутку, без адзення, ежы, то дзеці смяяліся з нас. Nikt nie chciał z nami siedzieć w ławce. І ніхто не хацеў мець з намі адносін. I ja tego wszystkiego nie rozumiałem. А я гэтага нічога не разумеў. Bo trwało to, kiedy miałem 7 lat się zaczęło, a kiedy 9 lat tata nas zostawił, a kiedy miałem 11 lat, Бо гэта доўжылася, пачалося з 7 год, калі распачалося, і трывала да 9 год, калі тата нас скончыў, а ў 11 год stało się coś w moim życiu, kiedy miałem 11 lat, co miało wpływ na całe moje dorosłe życie. У 11 год сталася тое, што мела велічэзны ўплыў на маё астатняе жыццё. Siedziałem z koleżanką w ławce i byłem bardzo głodny. Мы сядзелі за партыю са сваёй сяброўкаю і былі вельмі галодныя. Ona miała kanapki. У яе былі бутэрброды, Wiem, że jakbym jej powiedział, żeby mi dała, ona by mi dała. і я ведаю, што каб я сказаў, каб яна мне іх дала, то дала б. Ale ja się wstydziłem, więc jej ukradłem. Але я пасаромеўся і таму ўкраў. Ja pamiętam, jak na przerwie jadłem te kanapki w ubikacji. І я памятаю, як на перапынку паміж урокамі еў гэтыя бутэрброды ў туалеце. A później jak z nią siedziałem w jednej ławce i się bałem, żeby tylko nie spojrzała i nie zobaczyła, że nie ma kanapek. А потым, калі я сядзеў зноў з ёю за партыю, то думаў, хоць бы яна не заўважыла, што тых канапак няма. Kiedy ona tego nie zauważyła, na drugi dzień zrobiłem to samo. Калі на гэтага не заўважыла, то другі дзень тое самае зрабіў. Na następny znów to samo. І зноў. I nawet nie wiem, kiedy stałem się złodziejem. І я нават не ведаю, калі стаў злодзеем. Tak jak ludzie uzależniają się od alkoholu, narkotyków, pornografii, І так як людзі становяцца залежнымі ад алкаголю, парнаграфіі і наркотыкаў, ja uzależniłem się od kradzieży. я стаў залежным ад крадзяжу. I to był mój sposób na życie. І гэта быў мой спосаб жыцця, стыль жыцця. Później spotkałem na swojej drodze ludzi, którzy stali pod budką z piwem. Потым я сустрэў на сваім шляху людзей, якія так мелі забаву і пілі піва. Którzy byli cali potatuowani. Яны таксама былі цалкам залежныя. I oni byli dla mnie autorytetem wtedy, kiedy powinni być dla swoich żon i dzieci. І яны былі на той момант для мяне аўтарытэтам. Nauczyli mnie strasznych, złych rzeczy. Таксама навучылі мяне розных злых рэчаў. Ja znienawidziłem Boga, Я ўзненавідзеў Бога, Jezusa, ludzi, Kościół. Wszystkich nienawidziłem. я ўсіх ненавідзеў. Bo uważałem, że wszyscy są winni temu wszystkiemu, co stało się w moim domu. Бо я лічыў, што гэта ўсе вінаватыя ў тым, што зрабілася ў маім доме. I kiedy miałem 13 lat, trafiłem do zakładu poprawczego. І калі мне было 13 гадоў, я папаў у выпраўленчую калонію. Teraz może Łukasz zagra. Chciałem zagrać dla was piosenkę, która mówi o nadziei,
którą ja kiedyś utraciłem, ale w cudowny sposób Bóg posłał ludzi do mojego życia i dali mi Chrystusa, opowiedzieli mi o Chrystusie, który dał mi nadzieję. Гэта песня пра надзею, якую я калісьці згубіў, але потым людзі змаглі аднавіць яе і далі мне веру ў Хрыста. Jezus, On uratował mnie. On zmazał mnóstwo win. Jezus, On wyswobodził mnie. On uzdrowił mnie. Złemu służyłem, a Bóg łaskę okazał mi. Miłość Jezusa otwiera do życia drzwi. On dał mi nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. Nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. On dał mi nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. On dał mi nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. On dał mi nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. On dał mi nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. On dał mi nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. On dał mi nadzieję, On dał mi zbawienie, On dał mi zwycięstwo każdego dnia. Każdego dnia zwycięstwo dał mi Pan. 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 Każdego dnia Bóg daje zwycięstwo człowiekowi.
Zobaczcie tylko ten obraz. Ja wam pokazałem obraz, jak daleka jest droga człowieka do Boga, jeżeli nie idzie tą wąską drogą. Бог дає кожен день збавлення і надію. І я показав вам тільки той один образ, який є ця дорога до Бога. Jeżeli teraz wy jesteście młodymi ludźmi, całe życie jest przed wami i nie wybierzesz teraz tej właściwej drogi, to nie wiesz, co się stanie w twoim życiu. Nie masz zielonego pojęcia. Зараз ви усі в молодому зрості, ви молоді люди, і менавіта зараз ви повинні обрати гэтую дорогу. І бо невядома, што мы не ведаем абсолютно нічога, што там будзе далей. Człowiek jakby wiedział, że się przewróci, to by się położył. Ale nie wie człowiek. Nikt nie wie, jaki ma organizm. У нас так кажуць, што калі б чалавек ведаў, дзе ўпадзе, то падаслаў бы саломкі, але ніколі чалавек не ведае, дзе вось ёсць гэта бяда, дзе ёсць смерць, канец. Dlatego pokazuję wam obraz człowieka, który szedł niewłaściwą drogą. Zacząłem, zobaczcie, od kanapek. Ukradłem kanapki koleżance. A na czym skończyłem? Na handlu narkotykami, bronią, na strzelaniu do ludzi. Robiłem straszne rzeczy w swoim życiu, aż nie godzi się w ogóle o tym mówić. Takie obrzydliwości są. Я вам хочу показаць шлях вобраз аднаго чалавека, які распачаў, здавалася б, толькі з таго, што ўкраў бутэрброды, а скончыў вельмі страшнымі рэчамі, гандлем, продажам наркотыкаў, гандлем зброяю, забіваннем людзей і чыніў такія жудасныя рэчы, пра якія нават немагчыма гаварыць. Nie było dla mnie żadnej nadziei. Żadnej nadziei. Sędzia, który mnie skazywał na ostatni wyrok, skazał mnie na 25 lat więzienia i powiedział, że taki człowiek jak ja nie ujrzy światła dziennego. У мяне не было ніякай надзеі, і той суддзя, ён сказаў мне, што гэты чалавек не мае ніякай надзеі, даў мне 25 год у вязніцы, у турме. Ale Bóg miał inny plan do mojego życia. Бо былі іншыя планы. Słuchajcie, miałem wiele prób samobójczych, bo chciałem zakończyć swoje życie. Я таксама хацеў самабойствам скончыць сваё жыццё. Dlatego, że siedziałem w więzieniu na N-kach dla niebezpiecznych przestępców. Я быў у турме для самых небяспечных злодзеяў. Może oglądaliście to na filmach. Chodzi się w takich pomarańczowych albo zielonych strojach, skute ręce, skute nogi. Jesteś sam, nie ma nikogo przy tobie. Вы, магчыма, бачылі такія турмы, там, дзе ходзяць у аранжавых ці зялёных убраннях з кайданамі, звязанымі рукамі, нагамі. Moje życie w tym momencie już się skończyło i nie było żadnej nadziei nie było. На той момант я думаў, што маё жыццё скончылася і не было аніякай надзеі. Próbowałem wiele popełnić samobójstwo, ale z powrotem wracałem do życia. І было шмат разоў, што я хацеў зрабіць самагубства, але гэта было ўсё роўна не атрымлівалася. I któregoś razu szatan w mojej głowie zrodził taką diabelską myśl. І адзін раз д'ябал нарадзіў у маёй галаве такую жудасную д'ябальскую рэч. Że wyjdę na spacer i zabiję człowieka, który wychodził razem na spacernik. Я пойду на прагулку і заб'ю таго чалавека, который выйдзе са мною таксама гуляць. Kiedy będę go zabijał, strażnik, który stał na wieżyczce, będzie do mnie strzelał i wtedy mnie zastrzeli. І калі я буду забіваць, то той ахоўнік, які стаіць на вежы і кантралюе, ён заб'е мяне, калі я буду забіваць. A ten człowiek to był człowiek wierzący, który chodził ze mną na spacer. I on w sercu swoim odebrał głos od Boga, że ma mi powiedzieć o Jezusie Chrystusie.
А той чалавек, які павінен быў выйсці са мною на прагулку, ён быў веруючым чалавекам, і ў сваім сэрцы ён адчуў, што павінен мне расказаць пра Езуса. I kiedy wyszliśmy na spacer, on wyszedł z jedną myślą, ja z drugą. I tak chodzimy po spacerze i w pewnym momencie on podchodzi do mnie i mówi: Jezus się kocha. І калі мы пайшлі на гэтую прагулку, то у мяне была адна думка свая, у яго была другая. У пэўны момант ён падышоў да мяне з такою фразою: «Езус цябе любіць». Ja go wyzwałem, tego człowieka, i dalej chodzimy. Мы працягвалі далей хадзіць. I on znów podchodzi do mnie i mówi: Jezus się kocha. Другі раз тое самае ён зрабіў з тымі ж самымі словамі: «Езус цябе любіць». Ja zacząłem tego człowieka bić, zmaltretowałem go i zabrali go do szpitala. І я пачаў гэтага чалавека біць, у выніку падкалечыў яго, яго забралі ў шпіталь. Ale kiedy on leżał w szpitalu, on mnie nie przeklinał, nie złorzeczył, on mi nie założył sprawy, nie szukał odwetu, ale on o mnie się modlił i wołał, aby Chrystus zmienił moje życie. Але калі ён быў у шпіталі, то гэты чалавек не праклінаў мяне, не заводзіў на мяне ніякай справы, але маліўся, каб я навярнуўся, каб паверыў у Хрыста. I długo nie trzeba było czekać, kiedy musiałem paść na kolana i zawołać do tego Jezusa, o którym on mi powiedział. І мне не трэба было, яму не трэба было доўга чакаць таго моманту, калі я стаў на калені і стаў заклікаць да Езуса. Miałem kolejną próbę samobójczą, poderżnąłem sobie gardło. I kiedy mnie zawieźli do szpitala na wolność, byłem w stanie śmierci klinicznej. Kiedy wróciłem z powrotem do życia, przywieźli mnie do więzienia. І калі ў мяне была наступная спроба самагубства, я хацеў сабе парэзаць горла ножом, то ўжо патрапіў у шпіталь і была пагроза клінічнай смерці. I kiedy leżąc na łóżku więziennym, waliłem pięściami w ścianę i wołałem: dlaczego ja nie mogę umrzeć? І калі зноў вярнуўся ў турму і ляжаў на ложку пасля гэтай спробы, то біў сябе ў грудзі і казаў: «Ну чаму я не магу памерці?» I w tym momencie Duch Święty przypomniał mi słowa, które ten człowiek do mnie powiedział. І ў той момант Дух Святы прыгадаў мне тыя словы, якія прамовіў мне той чалавек. Że Jezus mnie kocha. Што Езус любіць мяне. I zawołałem: Panie Jezu, jeżeli to jest prawda, co ten człowiek powiedział, pomóż mi, zabierz mnie stąd albo uwolnij. І тады я сказаў: «Пане Езу, калі гэтыя словы ёсць праўда, якія сказаў той чалавек, то дапамажы мне, забяры мяне альбо вызвалі мяне». Chrystus stanął przede mną i powiedział: synu, wstań i wyznaj swoje grzechy. Kiedy wstałem i padłem na kolana, zacząłem pokutować i wyznawać moje grzechy i winy. Trwało to bardzo długo. І тады Езус з'явіўся перада мною, сказаў: «Ты павінен пакаяцца ў сваіх грахах». І я стаў на калені і пачаў гаварыць усе свае грахі і каяцца, і гэта было вельмі доўга. Płakałem i wyznawałem, płakałem i wyznawałem. Я плакаў і вызнаваў грахі, плакаў і вызнаваў грахі. Pan Jezus wyrwał mi serce, które miałem z kamienia i wstawił nowe mięsiste. Пан Езус вырваў сэрца маё, якое было і ўставіў мне жывое сэрца. I wlał tyle miłości, że zacząłem radować się, śpiewać i weselić Boga. І ўліў столькі любові, што я пачаў спяваць і праслаўляць і радавацца і славіць Бога. Wyobrażacie sobie, jestem w celi, cela w celi, zamknięty, kamery, a ja wielbię Boga, śpiewam, raduję się. І сабе уяўляеце, я знаходжуся ў турэмнай, толькі ў турэмнай камеры, а між тым спяваю і праслаўляю Бога. Przychodzi funkcjonariusz, wali w drzwi, krzyczy: Stępniak, co tam się dzieje? І падыходзіць нагляднік і кажа: «Слухай, што там робіцца?» A ja nic nie odpowiadam, tylko dalej śpiewam. Przychodzi Atanda. To taki Больш галоўны, так?
А я гэтага нібыта не чую, нічога не адказваю, працягваю зноў спяваць, і тады прыйшоў уже больш галоўны. I dowódca mówi, Piotr, co się dzieje? І кажа, слухай, Пётра, што тут робіцца? A ja mówię, Jezus żyje i mieszka w moim sercu. I zacząłem im zwiastować Ewangelię. Chciałem ich przytulać. Słuchajcie, to tacy kochani ludzie się. Zobaczyłem pierwszy raz moi wrogowie, a taką miłość miałem do nich, taką radość. Zacząłem im opowiadać o Panu Jezusie, co zrobił w moim życiu. А я ім кажу, слухайце, Езус жыве ўва мне, і я чую такую вялікую любоў да тых людзей, якіх лічыў ворагамі, і пачаў ім абвяшчаць Євангеліе. Ja tą chwilą żyję cały czas. Ja normalnie tak jakby to by się wydarzyło niedawno. Słuchajcie, to jest coś pięknego, coś wspaniałego, przeżyć spotkanie z Bogiem. І гэтай хвілінаю я жыву і сёння, бо гэта годнае перажыць сустрэчу з Богом. Nieważne, czy to jest ciurma, czy to jest szkoła, czy to jest dom, ulica. Wiecie, co to jest? Coś pięknego. Spotkać się z Bogiem. І ведаеце, неважна, у якім гэта месцы, ці ў турме, ці ў школе, ці на вуліцы, гэта вельмі важна сустрэцца з Христом. Jak myślicie, za kogo uznali mnie ludzie? Як ви думаєте, за кого полічили мене люди? Co o mnie powiedziały władze więzienne i więźniowie? Што сказали мне тыя, хто там надзіраў і самі вязні? Kto zgadnie? Хто можа прапанаваць? Здагадацца? Dokładnie. Powiedzieli, że obłąkany jestem. I wiecie, co się stało? Skierowali mnie do psychiatry. Kiedy poszłem do lekarza psychiatry, І калі я пайшоў да псіхіятра, pani doktor do mnie mówi, co się stało, panie Piotrze. Więc opowiadam jej całe zdarzenie. і тады ўрач запытаўся мяне, што з тобой, Пётр, сталася, і я павядаў цэлы выпадак. Widzę, jak jej oczy się rozszerzają, Бачыў, як павялічыліся яе вочы, włosy się podnoszą а валасы падняліся. i mówię, pani mi nie wierzy. І кажу, што верыць. Ona mówi, wierzę, panie Piotrze. Я вам веру, Пётр. Ale pojedzie pan do szpitala, odpocznie. Але паедзеце і адпачніце ў шпіталі. I skierowała mnie do szpitala psychiatrycznego na obserwację. І яна скіравала мяне ў шпіталь на абследаванне. Ale kiedy wróciłem ze szpitala psychiatrycznego, lekarze napisali, że jestem zdrowy i nie mam objawów schizofrenii. Але калі вярнуўся, то сказалі, што я здаровы, напісалі ў лісце, і што аніякай шизофрэніі няма. I tak właśnie będzie reagował świat. Jeżeli cokolwiek stanie się w twoim życiu, gdzie objawi ci się Bóg, gdzie spotkasz Pana Jezusa osobiście, to tak świat reaguje, bo świat mówi, że nie ma Boga. І так заўсёды здараецца, так рэагуе свет. Калі ты сустрэнеш Бога, сустрэнешся з Езусам Христом, то Ён так і будзе рэагаваць на тое, бо свет не мае Бога. Ale On jest Ale żywy On i jest. prawdziwy. On przyszedł do mnie w więzieniu i zmienił moje życie. Zobaczcie, cały sztab psychologów, terapeutów, słuchajcie, sędziowie, kary, kule przeszywały moje ciało, nikt nie był w stanie zmienić mojego życia. Śmierć moich najbliższych. Mój ojciec zapił się na śmierć, moją mamę zamordowali na Melinie, mój brat zapił się na śmierć, a ja spędziłem ponad 20 lat w więzieniu i nikt go nie zmienił. І слухайце, нішто не магло мяне змяніць. Ані псіхіятры, ані суды, ані тое пакаранне, якое нёс. Не тое, што здаралася дрэннага з маімі блізкамі, ані смерць таты, ані забойства маёй мамы, ані смерць майго брата. Нішто не магло змяніць толькі Jezus. Ale Chrystus zmienił moje życie. Zobaczcie, w jednej sekundzie zmienił moje życie. I dzisiaj Jezus puka do twojego serca i mówi, córko, synu, otwórz swoje serce. Dzisiaj Chrystus chce stać się twoim Panem i Zbawicielem, twoim przyjacielem. On cię chce zmienić twoje życie. Ale ty musisz w Niego uwierzyć i zaprosić Go do swojego serca. Wiecie, wielu ludzi
Mówi, że wierzy w Jezusa, ale nie chcą brać krzyża i iść za Jezusem. Але толькі Єсус може змінити моє життя. І гэта зараз Ён стукае у ваше серце. Стукае, бо толькі Ён може змінити ваше життя. Zobaczcie, mój ojciec chodził do kościoła, a jak wyglądało jego życie? Ви бачите, що мій тата ходив у костьол, але як виглядало його життя? Abyś się go zapytał, wierzysz w Boga? І коли б я його спитався, віриш у Бога? Powiedziałby, jasne, że wierzę. А почув би, звісно, я вірю. Ale jak on żył? Co to miało wspólnego z Bogiem? Zobaczcie. Але що в його житті було супольне з Божим? Pomyśl sobie, jak masz na imię? Paweł, jakbyś wszedł do stajni, to stałbyś się koniem? No raczej nie. Czy jak ktoś wejdzie do kościoła, to od razu stanie się święty? Nie, zobaczcie. Trzeba iść za Chrystusem. Chrystus musi być w twoim sercu, w twoim życiu. Musisz być Jego naśladowcą. A jak możesz być naśladowcą Jezusa, jeżeli ty za Nim nie idziesz? Nie ma takiej opcji. Trzeba iść za Chrystusem. Piękne jest życie, słuchajcie, pewnie, młodość ma swoje prawa i tak dalej. Ale nie możemy usprawiedliwiać swoich uczynków tym, że jesteśmy młodzi i mamy swoje prawa. Ja bym też mógł usprawiedliwiać swoje życie. No przecież byłem młody. Fajnie było, super, wiecie, było, bym mógł sobie powiedzieć. І ведаеце што? Калі б вы увайшлі ў стайню, у канюшню, вы б маглі сказаць, што вы конь? Не, адказаў Павел. А калі вы выходзіце ў касцёл, гэта ж не значыць, што вы адразу становіцеся святымі. Таму кожны павінен найперш ісці за Хрыстом і наследаваць Яго. Wiecie, kiedy w więzieniu siedziałem po nawróceniu, І калі я сядзеў у турме ўжо пасля свайго навяртання, jeszcze 5 lat. яшчэ 5 гадоў, Wiecie, w więzieniach chrześcijanie nie są dobrze widziani. у турме вельмі складана заўважыць хрысціянаў. Więc nie jest tak łatwo. І гэта не tak prosto. Ale zobaczyłem coś bardzo ważnego. Że miłość Chrystusa pokonuje wszystko. Wszelkie bariery i wszelkie mury. Але я заўважыў вельмі важнае, што любоў Хрыста, яна перамагае усе сцены, усе муры. Ja nie znałem słowa pomoc człowiekowi. Я не ведаў, што ёсць такое слова дапамога чалавеку. Nie znałem słowa miłość w ogóle. І гэтага слова любоў я ўвогуле не ведаў. Ale jak poszedłem do biblioteki Але як пайшоў я ў бібліятэку, i znalazłem tam Nowy Testament адшукаўшы там новы запавет i zacząłem go czytać, і пачаўшы яго чытаць, to zobaczyłem, że tam wszystko pisze o moim życiu. я ўбачыў, што гэта ўсё напісана пра маё жыццё. Jak mam żyć, jak pracować, jak kochać ludzi, czym jest miłość, czym jest rodzina, jak wychowywać dzieci. Як я павінен працаваць, як я павінен жыць, павінен адносіцца да сваёй сям'і, што ёсць сям'я, што ёсць любоў. I mówię, takie coś tutaj jest, a ja o tym w ogóle nawet nie wiedziałem. Czemu mi nikt tego wcześniej nie powiedział? Аказваецца, тут усё ёсць, а я раней пра гэта не ведаў, і чаму ніхто пра гэта мне раней не сказаў? To nie musiałbym tyle lat może spędzić w więzieniu. І гэта можна столькі гадоў правесці ў турме? Nie musiałbym zadawać tyle bólu i cierpienia ludziom i sam sobie. І я не павінен быў столькі болю прычыняць і сабе, і іншым людзям. A tak zobaczcie, w więzieniu cały się obtatuowałem. А так паглядзіце, менавіта ў турме я амаль што цалкам увесь зрабіў на сябе татуіроўкі. Cały jestem pocięty. Я ўвесь такі парэзаны, паранены. Wiele kul przeszywało moje ciało. Вельмі шмат пакут перажыло маё цела. Moi najbliżsi nie żyją. І мае самыя блізкія ўжо не жывуць.
Wiecie, jak ja bym chciał, żeby moja mama żyła, żeby mój ojciec żył, żeby oni zobaczyli, jak zmieniło się moje życie, to wtedy może by ich życie się zmieniło. Якби я хотів, щоб зараз жили мої тата і мама, і якби я хотів убачити, якби вони побачили, що моє життя змінилося, може б і їхнє так само. Dlatego zobaczcie, wyborów dokonujemy wtedy, kiedy jesteśmy świadomi. Jesteś świadomy teraz i ty musisz dokonać wyboru, którą drogą chcesz iść. Bo tu mogą się różne rzeczy mówić. Tu biskup może mówić nie wiem jakie rzeczy. Tu siostry mogą mówić, księża, rodzice. Wszyscy mogą mówić wspaniałe rzeczy. Ale jak nie pójdziesz za słowem Chrystusa, to nic się nie zmieni. Bo ludzie będą mówić, a my raczej sobie, wiecie, nie przyjmujemy tego, co ludzie mówią. Ведаеце, мы павінны быць свядомыя, калі мы робім свой выбар, бо нашыя блізкія, нават біскупы, могуць нам шмат казаць, але калі мы па-сапраўднаму не пойдзем за Христом і не выберем, то гэта нічога. My uważamy, że jak ktoś nam coś mówi, to że ingeruje w nasze życie. A to jest nieprawda. Mówi się po to, słuchajcie, żeby nie popełniać błędów. Jak ja bym chciał, żebyście wszyscy byli szczęśliwi. Jak ja bym chciał, żeby żadna z was, dziewczyny, kiedy będziecie mieć mężów, żebyście nie miały mężów, którzy będą was ludzi uderzać. Гэты свет, ён брутальны, ён беспрынцыповы, і ён хоча знішчыць Бога, і таму знішчае чалавека, бо менавіта чалавек створаны па вобразу Божаму. Ён не можа знішчыць Бога, але затое стукае, б'е ў чалавека. Dlatego słuchajcie, jesteśmy tutaj na tym miejscu, żeby wam powiedzieć, że jest nadzieja dla każdego. Każdy z was może uchwycić się nadziei. Nadziei, która jest w Chrystusie Jezusie. Zobacz, miłość może wypełnić twoje serce, pokój i radość. Zobaczcie, co się stało z Elą, z Renatką, z Gosią. Słuchajcie, jak ich życie wyglądało. Ale kiedy uchwyciły się, słuchajcie, Chrystusa, ich życie się zmieniło. Паслухайце, і менавіта дзеля гэтага мы ёсць сярод вас. Вы можаце бачыць, як змянілася нашае жыццё, жыццё Элі, жыццё Ренаты, жыццё Госі, калі мы ухваціліся за Хрыста. Widzicie tego osobnika? Umiesz pływać? Павел умее плаваць. Wyobraźcie sobie teraz jego. Уявіў сабе гэта. Jedzie nad morze І едзе ён на мора i zaczyna sobie pływać w morzu. і пачынае там плаваць. Morze ma to do siebie, że są odpływy i przypływy. У мора ёсць якby прылівы і адлівы. I teraz on sobie tak na plecach leży i płynie, i płynie. І зараз, лежачы на спине, ён усё плыве і плыве. I pojawia się odpływ. І якраз з'яўляецца адліў. I tak daleko odpłynął od brzegu, że nie widzi horyzontu. І так ужо далёка, што гарызонту не бачна. Kiedy podnosi głowę, patrzy, same morze, sama woda. Калі ён падняў галаву, то бачыць, што адно мора, толькі мора. Pojawia się strach w jego oczach, lęk i, W jego oczach zaczyna strach? tonąć. І пачынае ад гэтага страху тануць. Ale wiecie co? Kiedy pojawia się strach w wodzie, łapią cię skurcze. Naprawdę. I on zaczyna tonąć. Dół, góra, dół, góra. Але падчас гэтага страху ён не можа выплываць і сутаргі, так, пачынаюць хапаць сутаргі, і ён усё, ну, то туды, то вверх, то ўніз. Ostatkiem sił wypływa na powierzchnię. І апошніх сіл ён выплывае на паверхню Patrzy, podpływa łódź. і бачыць падплываючых лодку. A na tej łodzi siedzi człowiek, który rzuca mu koło ratunkowe i go wyciąga. І тут якраз яму кідае чалавек, які сядзіць у лодцы, ратавальны круг. I teraz posłuchajcie,
Ten człowiek pojawia się tutaj, wchodzi tymi drzwiami. Czy byś był mu wdzięczny? Byłbym. Powiedziałbyś co? Dziękuję. On урatował mi życie. І коли б гэты чалавек зараз праз тыя дзверы ўвайшоў сюды, то Павел бы падзякаваў яму, бо ён уратаваў яму жыццё. I tak zobaczcie, jest w naszym życiu. Chrystus uratował moje życie. Więc jak ja nie mogę powiedzieć o Nim, że On uratował moje życie? Jeżeli ja bym to zachował dla siebie, byłbym kłamcą, złodziejem, obłudnikiem. Dlaczego mają inni nie skorzystać? Wszyscy toniemy w różnych grzechach. Wszyscy potrzebujemy koła ratunkowego, aby się go chwycić i wyjść na powierzchnię. Zobaczcie, wszyscy, każdy człowiek, obojętnie kim jesteś, potrzebujesz koła ratunkowego, a tym kołem ratunkowym jest Pan Jezus Chrystus, bo On przyszedł na ziemię, wziął grzechy i winy Twoje, poszedł na krzyż, na Golgotę i umarł. Nie zrobił tego Allah, nie zrobił tego Buddha, jeszcze ktoś inny, ale Chrystus jeden, Chrystus jedyny, Bóg sprawiedliwy, który przyszedł i wziął Twoje grzechy i winy i umarł za Ciebie na krzyżu. Jak możesz odrzucać łaskę, jak możesz odrzucać miłość? Zobaczcie. Dlatego ja o Nim świadczę, bo On jest moją nadzieją. Kocham Go całym sercem. Nawet jakby mnie odrywali od Chrystusa, słuchajcie, to moje ręce zostaną, a tułów mój oderwią, bo tak bardzo kocham Jezusa. Jestem Mu wdzięczny za to, co zrobił. Więc dzisiaj Chrystus puka do Twojego serca. Chciałbym, żebyście mieli taki czas upamiętania, czas przybliżenia się do Jezusa, zawołania do Niego, powiedzieć: Panie Jezu, jeżeli to jest prawda, co ten szalony człowiek mówi, pomóż mi, zmień moje życie. Ja nie chcę już tak żyć. Ja chcę być przepełniony nadzieją, pokojem i miłością. Czy macie takie pragnienia? І ведаеце так, што сапраўды, калі мы бачым перад намі чалавека, які ўратаваў нашае жыццё, то, канешне ж, мы будзем пра яго распавядаць. А Езус якраз такі з'яўляецца тым, хто даў нам гэта кола паратунку, ратавальны круг. І таму пытаюся ў вас, ці маеце вы гэтае прагненне распавядаць пра таго, хто вас уратаваў? Moi kochani, mam propozycję. Klęknijmy wszyscy i zawołamy do Jezusa. Ja będę się modlił, a wy za mną powtarzajcie te słowa. Станем на калені і паўтарайце разам гэтыя словы. Panie Jezu, Panie Jezu, tak proszę Cię, tak proszę Cię, abyś wszedł do mojego serca i do mojego życia. Abyś stał się moim Panem i Zbawicielem. Aby Twoje światło było w moim życiu. Aby Twoja święta krew obmyła mnie ze wszelkich grzechów i nieprzebaczenia. Proszę Cię, Panie, abyś był moim Panem i Bogiem. Ja chcę być blisko Ciebie. Chcę słuchać Twojego głosu i wykonywać Twoją wolę. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Amen. Wstańcie. Łukaszek zaśpiewa. I chcę zagrać dla was może na koniec taką piosenkę, która mówi o prawdzie, o tym wszystkim, co tutaj Piotruś mówił. Posłuchajcie, prawda i o drodze jedynej. Об одиной дорозе и о правде песня. Cudowny Boże Święty, Ojcze Panie mój, Jezu. Ja na nowo każdego dnia potrzebuję Cię.
Gdyby nie Ty, nie byłoby mnie tu dziś. Nie, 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 nie. Tak wspaniałe są drogi Twe, którymi chcę iść. Na świecie dróg wiele jest, lecz jedna prawdziwa z nich. Możesz sprawdzić to sam. Ja mówię Tobie, Jezus, stąd. Tą prawdą, którą od dawna szukasz, to On. Tą prawdą, którą od dawna szukasz, to On. Jeszcze raz. Cudowny Boże Święty, Ojcze, Panie mój, Jezu. Ja na nowo każdego dnia potrzebuję Cię. Gdyby nie Ty, nie byłoby mnie tu dziś. Nie, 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 nie. Tak wspaniałe są drogi Twe, którymi chcę iść. Na świecie dróg wiele jest, lecz jedna prawdziwa z nich. Możesz sprawdzić to sam. Ja mówię Tobie, Jezus, stąd. Tą prawdą, którą od dawna szukasz, to On. Tą prawdą, którą od dawna szukasz, to On. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Я б сказала вам штось вельми важне. Trzymajcie się mocno, bo możecie się przewrócić. Тримайтеся моцно, каб не перевернуться. Chcę wam powiedzieć, że Bóg mocno was kocha i ja was kocham też. Jesteście kochani, naprawdę. Pamiętacie ten pierwszy filmik, co żeście widzieli, jak kulałem na nogę? Bo tu miałem postrzelony, miałem kulę między dwoma kośćmi, miałem uszkodzoną nogę. Modlili się ludzie o mnie, zostałem uzdrowiony. Byłem człowiekiem, który był chory na bardzo straszną chorobę. Miałem padaczkę pourazową.
7-8 mężczyzn zdrowych nie było w stanie mnie utrzymać. Rozrywałem prześcieradła. Ale kiedy się nawróciłem, kiedy Jezus przyszedł do mojego życia, kiedy Duch Święty stąpił na mnie, demony uciekły, zostałem uzdrowiony. Jestem zdrowy. Byłem chory na raka czerniaka. Ach, sorry. O. У минулым кліпі, який показували вчора, ви бачили мяне там, де я быў паранены кулею паміж костак, і з гэтай раны я быў аздароўлены. Таксама у мяне была такая хвароба, эпілепсія, і мяне не маглі утрымаць 8 моцных мужчын. Але за мяне маліліся, я таксама быў аздароўлены. Таксама меў яшчэ одну хваробу, хваробу вока, не бачыў. Tak. Raka czerniaka miałem, słuchajcie, miałem Raka przerzuty woka? i leżałem w szpitalu A, 9 rak ruki. miesięcy. І колькі месяцаў ляжалі? Іле месяцаў? 9 miesięcy w І 9 szpitalu. месяцаў быў у шпіталі. Miałem 2 chemie, organizm odrzucił wszystko. І пасля 2 хіміятэрапій арганізм усё адкінуў. Ważyłem niecałe 40 kg i nie było już dla mnie nadziei. І важыў я толькі 40 кілаграмаў і не меў ўжо аніякай надзеі. I umierałem zaparawanem. І паміраў. Zaparawanem. А, за шырмаю Так. паміраў ужо. Ale kiedy Pan Jezus przyszedł, uzdrowił mnie i dzisiaj stoję jako zdrowy człowiek przed wami, chociaż mam jedno płuco. І ведаеце, што калі да мяне прыйшоў Езус, то ён аздаравіў мяне, і я зараз стаю перад вамі, хоць маю толькі одну частку, одну палову лёгкіх. I byłem niewidomy na to oko, miałem rentę. І таксама я не бачу на одно вока. Ale kiedy Pan Jezus dotknął się, uzdrowił zabrał moją chorobę i uzdrowił moje oczy. Але калі Езус датыкнуўся да мяне, дакрануўся, то я здаравіў усю мою хваробу, я здаравіў мае вочы. A dzisiaj widzę na obydwa oczy, jestem zdrowy. І зараз у мяне двое, усе вочы здаровыя. I 2000 lat temu działy się cuda i teraz też się dzieją. І калі 2000 год таму дзеяліся цуды, то яны і сёння здзяйсняюцца. Tylko my musimy w to wierzyć. Дякую вялікі за гэтае сведчанне. Напэўна, кожнаму з нас гэтае сведчанне Пан Бог штосьці прамовіў да нашых сэрцаў. Аб'явы такія, што ўжо отец Андрэй Квяцінскі 15 хвілін у касцёле чакае нас, каб зрабіць пакутнае набажэнства. Яно будзе трываць хвілін 15-20, ну там рахунак сумлення, гэтак далей. І вакол касцёла будуць сядзець святары і будуць чакаць, хто хоча спавядацца, можна будзе паспавядацца. Таксама заўтра такая аб'ява, што гадзінкі будуць у касцёле, а імша будзе тут на галоўнай сцэне, бо напісана, што гадзінкі на галоўнай сцэне, але мы не паспеем падрыхтаваць да імшы, таму гадзінкі будуць у касцёле на заўтра. А зараз крылацкая эксцэленцыя трошку скажа штосьці. Вельмі коротко, бо мы вже вибились з графіка. Я хотів би від цього серця подякувати свого ім'я усіх тут присутніх для Божої банди.